Вітаю спадарства, я Валер Руселік, хтосьці ведае як журналіста, хтосьці як блогера «Дарогу». Сёння такі пазачарговы выпуск мой, таму што у нас сёння тут, у нашай утульнай студыі, вельмі цікавы і, як мне здаецца, вельмі важны госць, спікер. Гэта Валер Кавалеўскі, гэта кіраўнік кабінету Святланы Ціхановскай. Валер, вітаю. Привітання, Валер. Послухай, я адразу хацеў патлумачыць нашим гледачам про то, что мы перед записом размовы мы дамовіліся про то, что будем говорить все-таки не про навіны больше, такие комментарии надзённые, а такие пытания, якія і актуальныя, і адначасова яны у каментары для журналістаў яны звычайна не ўлазяць. І ад пачатку я тебе прадставіў як кіраўнік кабінету Святланы Ціхановскай. А Святлана Ціхановская гэта каго? Таксама адно з пытанняў, якое у мяне асабіста адназначна адказу няма. З аднаго боку, гэта чалавек, якого называюць прэзідэнтам Беларусі, бо яна выйграла гэтыя выбары. З іншага боку, яна не прымала прысягі прэзідэнцкай. Таксама мы, як па мне, не можам сказаць, што гэта папросту там дэмакратычны лідар Беларусі, бо лідараў у нас дастаткова, а па вялікім рахунку Святлана Ціхановская сёння адзіная, хто нагул мае хоць нейкую легітымнасць у Беларусі, то як у самім штабе Святланы Ціхановскай вось гэта пазіцыянуецца, хто вы, гэта каманда прэзідэнта, каманда нейкай візіі будучай Беларусі, і наколькі гэтае пазіцыянаванне ваше ўнутранае, супадае з пазіцыянаваннем, як вас успрымаюць у свеце, потому што візіты на самых высокіх узроўнях, сённяшняя размова вось зараз з прэзідэнтам Польшы Анджэем Дудам, таксама заўтра ведаем саміт дэмакраты, на які запрасіў прэзідэнт ЗША Святлану Ціхановскую. Як вось гэтае пазіцыянаванне? Тут вельмі шмат пытанняў, я павінен сказаць. Я паспрабую адказаць так, каб гэта было не занадта зацягнута, але ўсё ж такі змястоўна. Я скажу так, усё жыццё у офісе выстрайваецца вакол Святланы Ціхановскай. Яна сапраўдны лідар у тым сэнсе, што вся каманда працуе на яе. Бо для нас яна, як і для ўсіх беларусаў, яна сімвал, яна той чалавек, які вядзе нас да пераменаў. Хтосьці можа далучацца да гэтага працэса, хтосьці не далучаецца, хтосьці глядзіць збоку. Ёсць розныя сілы, якія ў большай ці меншай ступені ўдзельнічаюць у гэтым працэсе. Але Святлана – это той чалавек, якая здольна на сёння адкрываць дзверы ва ўсім свеце. І гэта тое, што нам дапамагае падтрымліваць энергію перш за ўсё ў самой Беларусі. Это, конечно, не вельмі простая задача расказаць беларусам, чаму паездкі Святланы Ціхановскай, сустрэчы Святланы Ціхановскай з лідарамі, паездкі ў іншыя краіны, чаму яны важныя, чаму яны нясуць нейкую практычную карысць для нас усіх. У той перыяд, калі мы ўсе знаходзімся пад такім ціскам, калі ўжо накапілася дэпрэсія, апатыя і страх, і мы бачым, што даволі значныя страты мы панеслі за гэты год. Дык вось, Святлана, і толькі Святлана на сённяшні дзень здольная адкрыць гэтыя дзверы, здольная арганізаваць праграму фактычна ў любой сталіцы Европы на сённяшні дзень за адзін тыдзень. І это тое, што мы здольныя зрабіць. Яна вельмі працавіта, яна вельмі сфокусаваная, яна цалкам аддае сябе гэтай працы, і гэта тое, што заўсёды нас таксама заражае этой энергіяй. Бо я не буду хлусіць і спрабаваць выкруціцца. Гэтая энергія, яна таксама ў нас не бясконцая. Таксама трэба нейкая падпітка, і таксама трэба знаходзіць нейкія прыклады з жыцця сярод саміх беларусаў, часам сярод замежных і палітыкаў, і экспертаў, якія нам гавораць пра тое, што мы робім, гэта унікальна. Тое, што мы здолелі захаваць гэтую энергію, гэтую увагу да Беларусі, гэта такое не здаралася ніколі, і мала каму яно атрымлівалася ў гісторыі.
Дык вось наперадзе ўсяго гэтага працэса ідзе Святлана Ціханаўская. Добра, а як назваць? Вось, калі, напрыклад, я альбо мои калегі будуць размаўляць наступным разам з Святланай Ціханаўскай, мы вось звычайна падпісваем Святлана Ціханаўская. Ці штосьці дадаваць, як дадаваць? Альбо мы з табой наступным разам сустрэнемся, падпісаць як каго? Папросту старшыня кабінету Святланы Ціханаўскай? Ці можна штосьці дадаць? Калі казаць пра пазіцыянаванне Святланы, это адно. Калі казаць пра мяне, гэта трохі іншая справа. Я лічу, што калі казаць пра самое сябе, то я раблю справу, магчыма, да якой я рыхтаваўся ўсё сваё жыццё. І калі мне атрымаецца вырашыць гэтую праблему для Беларусі, дапамагчы Святлане выканаць тую задачу, якую яна для сябе паставіла, прывесці краіну да выбараў, якія будуць дэмакратычнымі, якімі будуць вольнымі, то я лічу, што я чагосьці дасягну ў сваім жыцці. І мне здаецца, што усе тыя этапы, якія ў мяне былі, гэта і дыпламатычная служба, гэта і прыватны сектар, гэта і праца ў сусветным банку, і праца ў журналістыцы, і адукацыі, якую я атрымліваў, там і ў бізнес-асяроддзі, і ў міжнародных адносінах, яны ўсе ў суме зрабілі з мяне таго чалавека, які можа працаваць эфектыўна над той задачай, якую на сябе ўзяла Святлана Ціханаўская. То бок я лічу сябе на сваім месцы. Я прыйшоў у каманду ў той час, калі гэта было патрэбна. Я спадзяюся, што тая праца, якую мы робім, яна нас набліжае да нашай мэты. Я не магу сказаць на сённяшні дзень, што скажем так, я не магу прыняць нейкія кампліменты на бок свой ці каманды ўвогуле, бо лічу, што мы заслужым гэтыя кампліменты тады, калі мы дасягнем сваёй мэты. Пакуль яшчэ вельмі рана казаць, што там малайцы, класная праца. Не, гэта яшчэ рана зрабіць. Калі казаць зноў жа пра Святлану, гэтых вызначэнняў можа быць вельмі шмат. Наш стандартны такі назва для яе, для Святланы, гэта лідар дэмакратычнай Беларусі. Гэта можа быць лідар дэмакратычных сілаў у Беларусі. Мы пазбягаем нейкіх вызначэнняў, што яна абраны лідар, абраны прэзідэнт, напрыклад, ці прэзідэнт. Мы пазбягаем гэта, бо это будзе безадказна, і гэта не будзе праўдай. У тым сэнсе, што выбары былі сфальсіфікаваны, мы не можам устанавіць іх вынікі, і мы вельмі хацелі, заставацца ў прававым полі, каб не было нейкіх спробаў штосьці накруціць, штосьці нацягнуць і назваць сябе тым, кім мы не з'яўляемся на сённяшні дзень. Таму і Святлана сябе ў гэтым сэнсе паводзіць вельмі паслядоўна і вельмі адказна. І мы таксама не спрабуем раздуць сябе да нейкіх памераў, чым мы не з'яўляемся насамрэч. Класна, дзякую за адказ. Я для сябе трошки зразумеў. Яшчэ пытанне, у якое ў мяне вось таксама там супрацьлеглыя нават адказы выклікае. Вось мы зараз размаўляем у часе візіту Святланы Ціханаўскай, ўсяго штабу у Варшаву. Таксама мы ведаем, што Польшча, таксама як і Літва, паслядоўна падтрымліваюць дэмакратычную Беларусі, і цягам апошніх 1,5 года найбольш так вось гэта ўсё выяўляецца, але і цягам многіх гадоў папярэдніх. І вось такія традыцыйныя не толькі суседзі, але вось такі па-сяброўску настаўленыя да дэмакратычнай Беларусі. І мы ведаем цэлы шэраг такіх краінаў, якія паслядоўна вядуць такую палітыку падтрымання дэмакратычнай Беларусі. Да прыкладу, тыя ж самыя З'яднёныя Штаты Америки. Адначасова мы ведаем, што ёсць краіны, которые, скажем так, альбо падтрымліваюць дыктатуру, альбо заплюшчваюць вочы на дыктатуру, і гаворка не толькі пра, скажем, пра Расію, альбо падобныя ёй дзяржавы, але, да прыкладу, у еўразвязе можна запроста згадаць тую ж самую Аўстрыю. За апошнія 1,5 года таксама мы можам, напэўна, сказаць, што як ніколі Беларусь, дзякуючы штабу Святланы Ціханаўскай, працуе на дыпламатычным фронце. Вось гэтая праца, ці яна неякая змяняе вось гэты расклад сяброў Беларусі і сяброў дыктатара Лукашэнкі. Я утрырую так вельмі умоўна, але ўсё-ткі. Альбо рэал-палітык гэта трошкі іншае, не так хутка яно змяняецца, чым нам бы хацелася, калі мы хапаемся вось сёння раз, там санкцыі абвесцілі нашыя сябры, але адначасова вось Яра кажа, мы будзем далей купляць і так далей. Як вось тут сітуацыя? Вельмі цікавае пытанне, і сапраўды не вельмі часта яно гучыць, гэтае пытанне.
Ёсць моцная інерцыя ў дзяржаву у тым, як яны ставяцца адзін да аднаго. Ёсць гісторыя адносінаў, гэта могуць быць асабістыя адносіны, гэта могуць быць бізнес-інтарэсы, ці там адносіны, напрыклад, у міжнародных арганізацый, якія выбудоўваюцца там цэлымі дзесяцігоддзямі. Што казаць да гэтага перыяду, то сапраўды нам атрымалася, мне здаецца, развярнуць пэўныя адносіны некаторых дзяржаваў у іншы бок. Ёсць інерцыя, як ты говориш пра Аўстрыю, напрыклад, там ці можна ўзгадаць Угоршчыну, ці можна назваць Германію, ці можна назваць іншыя нейкія краіны. У іх таксама ёсць свая інерцыя. І мы бачым, што Аўстрыя фактычна спыніла любыя кантакты з афіцыйным рэжымам. І Святлана сустракалася з кіраўніцтвам краіны ўжо шмат разоў. Яны ўзялі на сябе задачу правесці гэтую канферэнцыю, якая была вельмі складаная задача, вельмі такая супярэчлівая для іх. Да іх паступалі пагрозы з боку Менску, увогуле закрыць амбасаду. Напрыклад, ці там іншыя нейкія пагрозы, што гэта будзе ім чагосьці каштаваць, калі яны правядуць гэтую канферэнцыю. На мінулым тыдні была сустрэча міністра замежных спраў Угоршчыны з Макеем, якую Макей прадставіў як такую заслугу, нейкую перамогу сваю асабістую, а разам з тым мы даведваемся пра тое, што Угоршчына выгаворвала Макею за тое, што яны выкарыстоўваюць міграцыю для дасягнення палітычных мэтаў, і што гэта недапушчальна, і што насамрэч там гаворка была, гутарка вялася там зусім па-іншаму, не так, як прадстаўлялі. Ці, скажам, Германія, такі гігант еўрапейскі, які заўсёды мы спадзяваліся, што Германія будзе займаць нейкую такую прынцыповую пазіцыю, і вельмі часта мы бачылі, што гэта не адбывалася, што Германія там скатвалася ці то ў бізнес-інтарэсы, ці яна спрабавала знайсці нейкія шляхі да дыялогу. Ну, карацей, гэта раскалвала кансалідаваную пазіцыю не адзін раз. І ўрэшце рэшт палітыка да Лукашэнкі мянялася. Зараз мы бачым, што новы кааліцыйны ўрад прымае пагадненне, у якім прапісваецца Беларусь, прапісваецца падтрымка беларускага народу ў імкненні да дэмакратыі. Вельмі важна. Ці шведскі прэм'ер-міністр, новая прэм'ер-міністрка заходзіць на эту пасаду і заяўляе, што Беларусь будзе прыярытэтам знешняй палітыкі Швецыі. Такога ніколі раней не было. Каб краіны настолькі важныя, настолькі перадавыя краіны ва многіх пытаннях бяруць на сябе гэтую адказнасць, абяцаюць большую падтрымку і прапісваюць гэта ўжо ў праграмных дакументах. То бок, вось гэтая дзейнасць, такая вельмі актыўная і вельмі заўважная дзейнасць на міжнароднай арэне, яна дае свой плён менавіта ў тым, што нам атрымліваецца рабіць Беларусь сістэмным пытаннем. Не проста ад-хок, раз адразу дзесьці мы прачытаем штосьці, зробім заяву. Не, цяпер гэта тэма, якой займаюцца ўрады шэрагу краін на пастаяннай аснове. Я думаю, што это важнае дасягненне. Трэба яшчэ дачакацца, калі яно будзе даць свой плён такі практычны. Больш ці то гэта будзе ціск на рэжым, ці гэта могуць быць нейкія практычныя пытанні дапамогі для беларусаў, але тым не менш мы бачым гэтыя падвижкі. Вось гэтая змена стаўлення да Беларусі і вось ўсё больш цвёрдая пазіцыя, што Беларусь будзе заставацца ў прыярытэце. Ці можам мы таксама гаварыць пра вось гэты працэс, як і таксама пра тое, што, прынамсі, Еўропа заходняя пачынае ў большай ступені ўспрымаць Беларусь як частку ўсё-такі еўрапейскай цывілізацыі, а не так, як усе мы ведаем, вось быў Савецкі Саюз, трошкі штосьці адкалолася нейкай недаразуменне, і вось і што з ім рабіць, там Пуцін крычыць, што так, чырвоныя лініі, это постсавецкае, это ўсё наше. Ці можам гаварыць зараз, калі вось усё больш прыкладаў заходнееўрапейскіх краінаў, якія кажуць, не, мы будзем падтрымліваць у беларусаў памкненні да дэмакратыі, да свабоды, у тым ліку свабоды ад Расіі. Ці можам мы гэта ўспрымаць як і словы, што беларусы, вы нашыя браты ў нашай агульнаеўрапейскай сям'і, ці не? Я думаю, тут вельмі просты адказ, што нас так заўсёды ўспрымалі. І гэта можна бачыць па рэакцыі з самага пачатку на тыя падзеі, якія адбываліся ў Беларусі. Як людзі выйшлі прагаласаваць, як былі сфальсіфікаваныя выбары, як людзі пратэставалі, і які быў адказ рэжыма. І ўсе гэтыя рэпрэсіі ўспрымаліся вельмі ўсур'ёз, як супраць сваіх, як супраць сваёй сям'і.
еўрапейцы, будь то іспанцы, ці брытанцы, ці шведы, ці немцы, яны гэта ўспрымалі як атаку на сваіх людзей, як на сябраў сваёй цывілізацыі. Бо, будзем шчырымі, такія крызісы, як у Беларусі, адбываюцца па ўсім свеце. І, скажам, дзесьці ў краінах Афрыкі гэта так не рэзаніравала б у еўрапейскім звязе. Ці у Лацінскай Амерыцы, напрыклад, таксама мы бачым час ад часу адбываюцца нейкія сур'ёзныя такія ўзрушэнні, дзе людзі пратэстуюць і ўжываецца гвалт супраць людзей урадамі. І тым не менш гэта такого рэзананса не выклікае сярод еўрапейцаў. Таму я думаю, што мы по дэфолту, аўтаматам, мы еўрапейская сям'я, нас так успрымаюць, менавіта таму нас падтрымліваюць, таму менавіта так за намі пільна сочаць. Я думаю, што вось такі адказ будзе. Еще такое пытанне, на якое мне адназначна адказу няма, гэта пытанне, што нам, беларусам дэмакратычнай Беларусі, рабіць вось з усходнім суседам, таму што вельмі шмат зараз з боку пастаянных крытыкаў гучыць пра тое, што тут штаб Ціханаўскай напірае на санкцыі, штурхае ў абдымкі Расіі, хаця здавалася б, куды больш штурхаць і хто каго там штурхае. З іншага боку, канешне, цудоўна зразумелая логіка, што калі Пуцін падтрымлівае, і тады ў 2020 годзе, калі шалі вагаліся, ён падтрымаў, ён паставіў свае войскі каля мяжы сваіх сілавікоў, і па неафіцыйных дадзеных яны і ўдзельнічалі ў здушэнні пратэстаў, у катаваннях беларусаў. І, то бок, можа увесь свет казаць, мы за Беларусь, але калі ёсць калючы дрот, вось гэты расійскі калючы дрот по перыметры Беларусі, і Пуцін папросту падкідвае грошай, то як бы можна бясконца доўга гаварыць вось на захадзе, што Беларусь это частка нашай агульнай еўрапейскай сям'і. Як быць з Крамлём, бо раней і вам даставалася, дарэчы, на арэхі за гэта, калі вы гаварылі, што ёсць спробы размаўляць і з усходнім суседам. Але, прынамсі, публічна мы як бы нейкіх рухаў у бок дэмакратычнай менавіта Беларусі, з нацяжкай, можна сказаць, на Эхо Москвы, вось гэта інтэрв'ю, і ўсё. Ці ёсць сэнс далей з імі штосьці абмяркоўваць, старацца перамаўляцца, хаця б публічна, таму што я разумею, ёсць розны ўзровень, публічны, не публічны. Сапраўды, я тут для пачатку дапоўню папярэдні свой адказ, таму што, да, мы еўрапейская сям'я і нас успрымаюць як еўрапейцаў, але разам з тым ёсць непаразуменне, ці насамрэч мы незалежныя, ці мы з'яўляемся сапраўды незалежнай краінай, якая хоча быць незалежнай, якая хоча быць і дэмакратычнай, і незалежнай. І на вялікі жаль, вынікам знешняй палітыкі Лукашенка стала тое, што не ўсе вельмі так выразна ўспрымаюць Беларусь як незалежную дзяржаву. Таму пэўныя рэакцыі могуць быць такія, што вы ж сябры Расіі, што мы можам зрабіць? Расія кантралюе вас, вы прыналежыце ў пэўным сэнсе да расійскага міру, таму чаму мы будзем умешвацца ў гэтыя справы? Таму з аглядкай некаторыя рашэнні прымаліся, і да гэтага часу яшчэ ёсць такая інерцыя. Але што казаць пра Расію, сапраўды гэта такі ўплыў быў негатыўны з самага пачатку, рэзка негатыўны. Сапраўды гэта рэцэпт выжывання для Лукашэнкі быў з самага пачатку. І тут, можа быць, не столькі тыя войскі сыгралі, але псіхалагічна для тых людзей, якія акружалі Лукашэнку, і для яго самога было важна пабачыць, што ён не адзін, і што самы галоўны саюзнік, які штосьці можа памяняць, ён побач. І мы памятаем гэтыя першыя сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі пасля выбараў, наколькі прыніжальна выглядаў Лукашенка на гэтым фоне, але ён быў побач з ім, тым не менш. Якія ён абяцанні даў, мы, можа, даведаемся калісьці, але ён сапраўды будзе пазбягаць іх выконваць, як ён заўсёды рабіў. Але што да нас, то мы будзем імкнуцца выбудаваць дыстанцыю паміж Лукашэнкам і Пуцінам, зрабіць яго максімальна непрымальным для Крамля, бо вельмі часта мы гаворым пра тое, што Беларусь залежная ад Расіі.
І гэта сапраўды так. Але разам з тым Расія таксама залежная ад Лукашэнкі. Я б сказаў бы, Крэмль залежыць ад Лукашэнкі, бо ён стварыў такое асяроддзе, якое абсолютна зачышчанае ад любых альтэрнатыў палітычных. І расіяне, можа, і радыя былі б кагосьці падтрымаць, але няма каго. Не проста так Лукашенко выганяе фактычна там высокапастаўленых чыноўнікаў, якія маглі быць больш-менш папулярнымі ў Беларусі. Яны з'язджаюць проста пасля таго, як ён іх звальняе, яны кудысьці знікаюць, там займаюцца іншымі зусім праблемамі. І ў Расіі фактычна ніякіх няма апірышчаў такіх у Беларусі. Няма ні нармальных медый, якія былі папулярны, няма ні партый, ні ўрадавых арганізацый. А таму яны залежаць ад яго. І гэтая залежнасць у пэўным сэнсе і для нас праблематычная, бо расіяне фактычна не працуюць з людзьмі. Яны в тым сэнсе, што яны не спрабуюць зразумець нашае грамадства. Яны не ведаюць беларусаў. Не так само, як яны не ведаюць украінцаў насамрэч. Яны выбіраюць размаўляць толькі з уладай. З нашага пункту гледжання, то, як мы гэта бачым з офіса Святланы Ціханаўскай, это тое, што у Лукашэнкі ёсць стул, на якім ён сядзіць, у якога 3 нагі. Адна гэта гвалт, другая гэта грошы і трэцяя гэта Расія. І калі выбіць адну з гэтых ног, то яму утрымацца будзе вельмі складана. Дык вось праца над тым, каб прадэманстраваць, даказаць Расіі, што падтрымка Лукашэнкі гэта насамрэч працуе супраць Расіі, і што інтарэсы Расіі будуць ад гэтага толькі цярпець, гэта адна з нашых задач. Яна вельмі непростая, бо дастаецца нам і з аднаго боку, і з другого, і з трэцяга. Мы адчуваем, што не ўсе разумеюць нашу такую вытрыманую лінію на то, што мы не будзем антирасійскімі, проста таму, што Расія падтрымлівае Лукашэнку. Бо тыя мільёны людзей, якія галасавалі за Святлану Ціханаўскую, тыя сотні тысяч, мільёны людзей, якія выходзілі на вуліцы, сярод іх было вельмі шмат людзей, якія за цесныя адносіны з Расіяй таксама. І мы гэта павінны паважаць. Тыя людзі, якія выходзілі, казалі, мы хочам дэмакратыю, мы хочам абіраць сваіх лідараў. Яны не казалі, мы за Расію, ці супраць Расіі, ці там за Захад, супраць Захаду. Мы павінны гэта паважаць, і таму мы будзем ўсё ж такі настойваць на тым, каб адсунуць Крэмль максімальна далёка ад Лукашэнка, каб забраць у яго гэтую падтрымку. Што нам у гэтым можа дапамагчы? Тое, што над чым мы зараз працуем менавіта у міжнароднай сферы, это зрабіць так, каб заходнія ўрады, заходнія краіны не прызнавалі ніякіх дакументаў, які Лукашенко можа падпісаць з Расіяй. Расія апартуністычная, яна спрабуе выкарыстаць гэтую сітуацыю, крызісную сітуацыю ў Беларусі, якую стварыў Лукашенко, для таго, каб забяспечыць свае нейкія інтарэсы. І мы гэта бачым. Яны там ствараюць новыя навучальныя ваенныя цэнтры ў Беларусі, яны падпісваюць дарожныя карты новыя. Тое, што абсалютна шкодзіць нацыянальным інтарэсам, шкодзіць суверэнітэту, незалежнасці Беларусі. Яны гэта робяць у пэўным сэнсе з аглядкай на тое, што Лукашенко нелегітымны, але патрэбен больш выразны сігнал. Про тое, што... Я тут толькі, каб ужо і закрыць гэта пытанне, такая рэпліка, вось як я адказваю часам на абурныя каментары, вось, а як ты там, Валера, топіш, там таксама вот за гэтыя санкцыі, трэба санкцыі супраць Расіі. Я адказваю, як я разумею, ці слушна я разумею, што сэнс якраз санкцыяў, ну, прынамсі, адзін з сэнсаў, гэта якраз зрабіць, каб занадта дарагі гэты васал быў Крамлю, і значна прасцей было б ад яго адмовіцца. Ці слушна я тлумачу? Абсолютно. Вось падвышэнне коштаў за тое, што утрыманне гэтага васала, гэта вельмі слушна. Яшчэ такое пытанне пра штаб Святланы Ціханаўскай. Ну, прынамсі, медыйна больш вядома, там паехалі, сустрэліся, там паехалі, правялі перамовы, там пра штосьці дамовіліся. Гэта такі кірунак такой супердыпламатыі. І вось Беларусь прадстаўленая ў свеце. Ну, наколькі я разумею, у самім штабе ёсць жа цэлы шэраг дэпартаментаў, якія тычацца не толькі там нейкіх вонкавых стасункаў, але і ўнутры Беларусі. Ці можна хаця б так тэзісна пра тое, чым яшчэ штаб Святланы Ціханаўскай займаецца вось якраз кірункам у саму Беларусь?
Сапраўды, найбольш заўважнай найбольш заўважнай працай з'яўляецца міжнародная, таму што гэта ў камунікацыі, гэта ў навінах, і гэта заўсёды так здалёка бачна. Але самая галоўная праца вядзецца тымі дэпартаментамі, якія займаюцца Беларусю, тое, што робіцца ў Беларусі, падтрымліваюць сувязі з людзьмі, з ініцыятывамі. Гэта і дваравыя ініцыятывы, гэта і студэнты, гэта і дактары, гэта і тыя самыя нашы ініцыятывы, якія ўжо зараз знаходзяцца за мяжой. Але тым не менш, менавіта гэты кірунак працы самы галоўны. Чаму? Па той простай прычыне, што перамены ў Беларусі магчымыя толькі самой Беларусі. Колькі б мы не скансалідавалі пазіцыі міжнароднай супольнасці па Беларусі, гэта не дазволіць нам памяняць сітуацыю ў Беларусі. Гэта можа дзесьці дапамагчы, падтрымаць, натхніць, але толькі самыя беларусы здольныя вось гэтыя перамены прывесці. Таму вельмі важна працаваць з ініцыятывамі. Не так даўно была запущена платформа для такіх ініцыятыў, дзе яны збіраюцца ў адным месцы, в онлайне, дзе мы можам паглядзець, хто над чым працуе, дзе мы можам знайсці нейкія сінергіі, дзе мы можам адзін аднаго падтрымаць ці аб'яднаць намаганні. І гэта працуе вельмі добра. Ёсць таксама кірунак працы з валанцёрамі. Нас іх налічваецца больш за 2000 валанцёраў, якія па ўсёй краіне працуюць над тым, каб інфармаваць людзей, каб дапамагаць людзям разбірацца з нейкімі праблемамі, падтрымліваць і офіс у тым ліку. Вельмі важная праца для камунікацыйнага дэпартамента. Не трэба тлумачыць, чаму. Вы, як журналісты, ведаеце, што тое, што мы робім, гэта адно, а пра гэта трэба яшчэ данесці інфармацыю да людзей, каб яны разумелі, чым мы займаемся, і даць нейкі водгук таксама. Для нас вельмі важна мець водгук ад беларусаў. Ёсць палітычны дэпартамент, які вывучае сітуацыю, які аналізуе, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца за мяжой, дапамагае нам фармуляваць нейкія і задачы, і мэты, і новыя метады ў працы. Прагучаў у тваім адказе прагучаў такі выраз: усё вырашаць усё адно беларусы ў Беларусі. І вось я асабіста падвойна стаўлюся да гэтага выразу, таму што з аднаго боку, канешне, гэта абсалютна лагічна, абсалютна маральна, і так і мае быць, абсалютна слушна. З іншага боку, гледзячы на ўзровень рэпрэсіяў, якія абсалютна даўным-даўно не папросту абсурдныя, а папросту, я не ведаю, у мне цяжка падабраць нейкія цэнзурныя словы да вось таго, каб апісаць гэтыя рэпрэсіі. Што ў такой сітуацыі беларусы, которые ўнутры Беларусі могуць зрабіць? Ці сапраўды зараз асноўная праца там павінна быць, а не гэта дыпламатыя па-за Беларусю, тое, чым можна займацца ў адноснай бяспецы? Як гэта ўзважыць, як вось адказаць на гэта? Гэта, бадай, што самае галоўнае пытанне і самае складанае пытанне, на якое хочацца знайсці просты адказ, але проста адказу, канешне ж, не будзе. На гэтым этапе нам трэба нейкім чынам скамбінаваць тое, каб людзі заставаліся ўключанымі ў гэтым, не выключаліся з гэтага кантэксту, які ёсць у Беларусі, а каб яны не адмаўляліся ад сваёй пазіцыі, што Лукашенко нелегітымны, што ён непрымальны, што ён павінен сысці. І разам з тым скамбінаваць гэта з тым, што людзям трэба захоўваць сябе ў бяспецы, што нельга, мы не можам дазваляць сабе, каб людзі настолькі цярпелі. Бо сапраўды тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта тэрор. Мы бачым зараз гэтыя відэа, якія Губазік, МУС, пракуратура, следчы камітэт размяшчаюць, дзе яны прыніжаюць людзей, запужваюць людзей, абсолютно нормальных, звычайных людзей, яны прымушаюць іх сябе агаворваць абсолютна ні за што. Гэта тэрор, які адбываецца ў краіне, і ў такіх умовах чакаць ці тым больш заклікаць людзей, каб яны прымалі нейкія смелыя дзеянні, гэта проста безадказна было б з нашага боку. Для нас вельмі важна, каб людзі захоўваліся ў бяспецы настолькі, наколькі магчыма. Разам з тым мы не зможам перамагчы, калі мы не пераступім праз свае страхі. Я думаю, што важна
акумуляваць гэтую энергію, захоўваць сваю пазіцыю, тое, што Лукашенко непрымальны, ён нелегітымны, чакаць моманту, правільнага моманту. Тут вельмі важнае цярпенне. І упэўненасць тым, што мы ўсё ж такі пераможам. Надзея вось у такія моманты становіцца вельмі матэрыяльнай. Салідарнасць, якой бы яна не была абстрактнай, там гэта могуць быць паштоўкі, гэта могуць быць нейкія заявы, словы, яна становіцца таксама матэрыяльнай, таму што яна трансфармуецца ў тую надзею, якая людзям дазваляе ісці далей і не здавацца. І ў гэтым кантэксце, канешне, большае значэнне набывае міжнародная праца. Там, дзе мы паказваем, што па-ранейшаму тое, што робяць беларусы, тое, што яны зрабілі да гэтага часу, яно мае абсалютную вартасць для ўсіх. І людзі са сваіх бяспечных месцаў, там, гэта могуць быць і палітыкі, і эксперты, яны ўжо шмат што бачылі. І тым не менш, яны, калі глядзяць на тое, што зрабілі беларусы, яны ў захапленні, яны гавораць, што яны такого ніколі не бачылі, і што мы робім неверагодную працу, што мы паказваем вельмі шмат мужнасці. Кожны раз, калі Святлана сустракаецца з кімсьці, кожны раз, калі зрывае нейкія апладысменты, будь то Бундестаг там, ці Еўрапарламент, гэтыя апладысменты ідуць беларусам. Мы павінны гэта разумець, што гэта не апладысменты Святланы Ціханаўскай як такой, як прадстаўніцы беларусаў, і мы павінны гэта таксама цаніць і шанаваць, што гэта ацэнка таго, што мы зрабілі, як мы сябе паводзілі, як мы памяняліся ў вачах міжнароднай супольнасці. Таму трэба верыць, захоўваць надзею, трэба быць упартымі, трэба быць па-добраму упёртымі і казаць, што не, мы не здамося, але тым не менш трэба захоўваць сябе ў бяспецы. Прыйдзе час, калі ўсё гэта спатрэбіцца, і вельмі важна наблізіць гэты момант. Які гэты момант будзе? Это можа быць рэферэндум, это можа быць нейкі эфект ад санкцый, гэта могуць быць нейкія надзвычайныя падзеі, якія адбудуцца ў Беларусі і дапамогуць нам мабілізавацца, але гэта абавязкова адбудзецца. Апошняе сёння ў размове я хацеў вось які момант закрануць, вельмі лёгка раіць іншым і вельмі цяжка трымацца сваіх уласных парадаў, таму вось наконт што трэба рабіць, што табе асабіста дапамагае захоўваць і набірацца нейкіх новых сілаў, захоўваць гэтую веру, гэтую надзею на тваім прыкладзе? Я могу сказаць, што это калегі, конечно, наша каманда, наш калектыў, тое, дзе мы ўсе адзін аднаго падтрымліваем. Мы як такі адзін арганізм, дзе немагчыма проста выпасці з гэтай абоймы, і ты рухаешся з усімі з аднолькавай хуткасцю, таму што хуткасць насамрэч вельмі высокая. Той тэмп, які мы задалі ў працы, ён захоўваецца, ён заўсёды вельмі высокі. Это калі можна параўнаць гэта як, скажам, кампанія палітыка на працягу перадвыбарчай кампаніі. Гэта 24 гадзіны на суткі, дзе ты працуеш, дзе ты ўключаны, не выключаешся. І, дарэчы, літаральна дзень таму быў роўна год, як я далучыўся да каманды Святланы Ціханаўскай. І вось гэты год ён проста, канешне, быў неверагодны па тых аб'ёмах працы, якія былі зроблены усім нашым калектывам, усёй камандай. Не так проста захоўваць гэтую энергію, канешне. І таксама ёсць і выгаранне, ёсць і стрэс, ёсць і там расчараванне таго, што не адбылася тое, чаго мы чакалі, адбудзецца вось-вось-вось. Мы былі так блізка да гэта, і гэта не адбылося. Але разам з тым ёсць і пачуццё адказнасці, што мы павінны рухацца далей. Мы павінны, таму што гэта па-ранейшаму блізка. Тое, што было там у жніўні, я сказаў сабе, гэта лепшы шанец, які быў беларусаў змяніць гэтую сітуацыю, пазбавіцца ад дыктатуры. У снежні, калі я далучаўся да каманды Ціханаўскай, то сітуацыя была ўжо значна больш складанай, і тым не менш аказаў сабе, гэта тым не менш самы лепшы шанс, які ў нас ёсць, каб змяніць сітуацыю. І нават сёння, калі сітуацыя, здаецца, ўжо павярнулася на 180 градусаў для ўсіх для нас, я па-ранейшаму магу сцвярджаць, што гэта самы лепшы наш шанс памяняць сітуацыю, пазбавіцца гэтай ракавай пухліны на целе Беларусі, і мы проста павінны быць упэўнены тым, што мы дасягнем свайго, бо перамагае той, хто верыць і упіраецца изо ўсіх сіл.
той, хто ўрэшце змагаецца. Змагаецца так. Вельмі файная вось гэта алегорыя, гэта метафора адносна перадвыбарчай кампаніі, вось калі параўнаць гэты тэм, потому что перад размовай мы размаўлялі пра тое, што цэлы збег абставінаў таго, чаго не было дагэтуль, спрацавала, адбылося вось цягам апошніх 1,5-2 гадоў. І якраз ніколі не было такой працяглай перадвыбарчай кампаніі, калі мы гаварылі пра тое, што весь ваш штаб і Святлану Ціхановскую варта пазіцыянаваць як прадстаўніцтва дэмакратычнай Беларусі, то упершыню такая працяглая і зацятая перадвыбарчая кампанія будучай дэмакратычнай Беларусі. Таму я таксама гляджу з аптымізмам, з такой-то кампаніяй, я думаю, што рана ці позна пераможам. І дзякую вялікі за сённяшнюю размову, таму што ведаю, вельмі складана было знайсці у шчыльным графіку. Мне было дзякуй за запрашэнне. Для мяне гонар быць часткай вось гэтых першых тыдняў вашай працы. Зычу поспеху вам, всей команде. И, конечно, такого продукта не бывает занадто шмат. То, что вы приводите людей, то, что вы даете магчымасць выказаться, отрефлексировать по наших падзеях, то вам удачи, вам дзякую за вашу працу. Клас. Гэта быў Валер Кавалеўскі, кіраўнік кабінету лідаркі дэмакратычнай Беларусі Святланы Ціхановскай. І я, Валер Руселік, спадарства. Дзякуй, напаўняйце сваё жыццё сэнсам і заставайцеся з намі.